Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Похвалений Єсус Христос, вітаю вас, наші дорогі радіослухачі, як кожную п'ятницю, так само і сьогодні, у 16 годин ми зустрічаємося на передачі «Кодекс канонічного права» з ксяндзом Дмитрієм Пухальським. Похвалений Єсус Христос. На веки вечные. Амен. Закончили мы некую частку ўжо, частку кананічнага права, і зараз пераходзім да наступнай часткі. Таксама здрадзілі вы таямніцу, што вельмі вялікую частку, на паўгода нам яе хопіць. А можа і больш. Я думаю, што можа і больш, так полгода сказаў, а пасля падумаў, што калі мы сакраманты разглядалі 1,5 года, і так пан Бог, неяк так вот давёў, што мы закончылі іх якраз падчас астатняй перадачы ў 2018 годзе, і новы 2019 год пачынаем з новай кнігі, то я думаю, нам можа і на год, а можа больш. Паглядзім, як будзе. Ну так. Але ці гэтая вось новая кніга, яна больш важная ці менш важная? Ці больш цікавая, ці менш цікавая? Больш цікавая, менш цікавая. Я, скажем так, люблю эту кнігу выкладаць. Я выкладаю ў семінары, выкладаў у Пінску. Вось. Яна даволі цікава, бо яна складаецца, гэта кніга другая з 3 частак. Першая наогул пра вернікаў, другая частка іерархічная структура касцёла. Там вельмі цікавая рэч, асабліва семінарысты вельмі любяць, пачынаючы ад папы, яго правы, абавязкі, як выбіраецца, гэтак далей, ўсё там. Вось, заканчваючы парафіяльнымі пробашчымі вікарамі, хто што можа рабіць, якія адносіны існуюць. Для семінарыстаў гэта цікава, я думаю, для нашых вернікаў таксама некаторыя, канешне, будуць старацца найбольш цікавыя рэчы, каб у нас не пераўтварылася наша перадача ў лекцыю па кананічным праве, такую сумную і сухую. Вось, а трэця частка это інстытуты кансакраванага жыцця. Это ўсё, што датычыць законнага жыцця. Можа, трохі пра пакліканне так пагаворым. Канешне, закон є святадэцызіяльны, вось, але ўсё ж такі таксама некаторыя элементы, можа, падставовы элемент таксама варта ведаць. Ну так, маю надзею, што цяпер вось нашы радыёслухачы, слухаючы гэтую кнігу, слухаючы нашу перадачу, змогуць для сябе таксама нейкім чынам уясніць, ці яны вернікі, ці не. Ну, бо вернік верны. Ну так. Зараз про що будемо казати. Тут не так все просто. Тому лінгвістика тут така трохи інша. Так, і лінгвістика інша, і трошки тут по сутності, про що ми зараз почнемо говорити, тут у гэтых перших, можна, 2 канонах тут заключена вся і католицька, і еклезіологія, і догматика тут кланяється, і все на світі тут є. Тому що гэта... А моральне? Моральне трошки, моральне, в певному сенсі можна і моральне притягнути, ведаєте. Притягнем, моральне сюди за уші. Вось, але сапраўды гэта тое, што датычыць жыцця касцёла. Поэтому не кажу, якая кніга больш важная, якая менш важная. Нагадаю толькі, што 1,5 года мы вывучалі 4-ю кнігу. Это заданне асвячэння. То есть мы глядзелі пра сакрамэнты. Па сутнасці тое, што датычыць людзей найбольш у касцёле. Людзі прыходзяць, пачынаючы з сакраменту хросту, да споведзі ходзяць, да святой камуніі ходзяць. Мы гэтыя рэчы аб іх разважалі. Па сутнасці казалі аб прыладах. По суду, да, задание свячэння якое-ось у касцёле. Да? Сёння пачынаем кнігу, яна па парадку ў кодексе як другая, дзе бутай была 4-я, гэта другая. Я ўжо казаў, не зусім па парадку будзем, бо калі пачынаць з першай, то ніхто нас слухаць не будзе, бо яна даволі такая нудная першая кніга. Не люблю яе, але таксама вушу укладаць яе ў семінары. Вось, але там агульная норма, это такая рэч, я думаю, не абавязкова ўсё можа это ведаць, каму цікава, заўсёды можна пачытаць. Вось, але гэта кніга вот другая называецца «Божий народ». Да, яна пачынае аб тым, хто такія вернікі, якім чынам... бо сама назва ўжо гаворыць, што ёсць народ Божы, а ёсць не Божы. Касцёле такого тэрміну няма, не Божий народ, ёсць тэрмін Божий народ, «Popolo di Dio», кажуць італьянцы, да. Вось, але, і наогул, такія вернікі, якія ёсць, каго мы называем у поўным сэнсе вернікам, хто не ў поўным сэнсе вернікаў, напрыклад, браты адлучаныя, як мы іх дыпламатычна называем, так? Вось, ёсць таксама касцёл, гаворыць, што варта сказаць, што гэта не толькі права так выдумала, толькі гэта такім чынам касцёл быў заствораны самім Христом. І такім чынам гэта дзейнічае. І такім чынам гэта дзейнічае. Так Бог выбраў. Такі касцёл выбраў, такую структуру выбраў іерархію адпаведную, выбраў біскупа Рыма Петра, установіў першым сярод апосталаў, на ім збудаваў касцёл. Так ёсць. І мы гэта не на Юдзе пабудаваў, ні на кім іншым, толькі на Пятры.
Ну, І так. такая была Божая воля, таксама, што святарамі становяцца мужчыны, напрыклад, і гэтак далей, іншая справа, якім чынам фармацыя павінна адбывацца святароў, гэтак далей, і так далей. Да? То есть гэта ўсё паміж сабой злучана. Это не нейкі такі вось вырваны жыцця момант, нехта сеў, прыдумаў, будзе так. Мгм. З Божага ўстанаўлення так ёсць. Таксама будзем казаць, з Божага ўстанаўлення ёсць святары, з Божага ўстанаўлення ёсць тыя, хто таксама прымаюць, напрыклад, пра сваё жыццё прымаюць евангельскія парады, то есть то, што мы называем законнікамі. Да? Людзі самі сабе выбіраюць такі шлях жыцця, каб больш поўна наследаваць Хрыста, каб жыць тымі евангельскімі цнотамі. Вось. Але ва ўсім будзем па парадку. І ў касцёле вось ёсць правы і ёсць абавязкі яшчэ гэтых вернікаў. І пра гэта таксама мы пачнем гаворку. Кожны зноў-такі кожны стан, і стан духоўны, стан свецкі, кожны з іх мае свае правы і абавязкі. А ці можа быць такое, што ёсць правы, а абавязкаў няма? Заўсёды, дзе правы, там і абавязкі. Кроме таго, яшчэ здольнасці. Ага. Бо чалавек, напрыклад, здольны да нечага, можа быць. Мае права, ці мае абавязак, а мае яшчэ здольнасць. Магчымасць, так. Я чаму пытаюся, бо ў нас апошнія часы ўвесь час перакананне існуе, што чалавек, прыходзячы да касцёла, перш за ўсё пачынае мець правы, забываючыся часцей аб тым, што акрамя вось правоў ёсць яшчэ і абавязкі, якія накладаюцца на яго самым хростам, самым тым, што ён з'яўляецца вернікам. Вось таму я так трохі зажартаваў. І пра гэта мы ніколі не можам забыцца, да, што ўсё, што нас хрысціянаў лучыць, сакрамент святого хросту. Аб сваім хросце мы ніколі не можам забыцца, мы яго таксама не можам выкрасіць з свайго жыцця, мы яго не можам выкрасіць з кніг парафіяльных і так далей, як бы камусьці не хацелася, бо такое часамі цяпер наразі, дзякуй Богу, Беларусі няма гэта, той самай Польшчы. На жаль, папулярным становіцца, чалавек прыходзіць у касцёл, выкрасіце мяне з кніг, я нічога супольнага не хачу з касцёлам мець. У мяне іншая сітуацыя была, калі прыйшла маці аднаго вось уже дарослага чалавека, з патрабаваннем прыбраць чалавека з касцёла ў сувязі з тым, што ён хварэў цяжка. І ёй бацюшка параіў ахрысціць яго нанова, перахрысціць у царкве і даць яму іншае імя, каб злы дух і хвароба яго не знайшлі. Вось. Таму нават вось да гэтага моманту людзі вельмі часта так ставяцца. Ось, не разумеючы ані правоў, ані абавязкаў, ані таго, што... Это сама ласка, якая дзейнічае падчас сакраменту хросту. Мы казалі, што сакрамент хросту, дзе б ён не быў удзельны, калі ён сапраўдным чынам удзельны, паўтарыць яго нельга. Немагчыма. Немагчыма. Вадой паліваць можна сколькі ўгодна, толькі ад этот чалавек не перахрысціцца. Вось. І імя таксама другое чалавек не атрымае. Вось. І вяртаючыся да гэтай другой кнігі, як вам здаецца, вось пазнанне гэтай кнігі некім чынам, што яно павінна даць, перш за ўсё, нашым радыёслухачам, нашым вернікам? На што яны павінны спадзявацца? Можа, не гаворка аб тым, што спадзявацца, толькі ўсвядоміць сабе некаторыя рэчы, якія выцякаюць з быцця ў касцёле. Да, бо, можа, часта у людзей бывае такая рэч, што я ў касцёл хожу, добра, прыйшоў нядзельку, памаліўся, пастаяў, там пару разоў год паспавядаўся, каму не прымаў, па сутнасці мне больш нічого не трэба. Мае патрэбы задавольныя. Так. Я не хожу ў касцёл, бо не чую такой патрэбы. Патрэбы ходзяць у іншае месца, не ў касцёл. Да? Поэтому гэтыя нават той першы час, як мы будзем казаць пра правы і абавязкі ўсіх вернікаў, пра правы і абавязкі свецкіх асобаў, пра правы і абавязкі духоўных асобаў таксама. Вось яны як бы памагаюць чалавеку усвядоміць і паглядзець, на што сапраўды варта звярнуць увагу, што мы можам зрабіць, бо ў касцёле мы можам вельмі многа зрабіць. Інакш кажучы, што я маю з таго, што я вернік рыма-каталіцкага касцёла? Ну, маю, можа, не такое добрае слово маю, бо то што з гэта буду мець, каб касцёл не ператварыўся ў нейкі базар такі, не я прыйду ў касцёл, што мне божанька за гэта дасць, ці што касцёл мне за гэта дасць. Часамі такое ёсць. Ну, Езус сказаў, збаўленне магу даць. Ну, это збаўленне. Недавно адзін таксама, я не памятаю, дзе-то на нейкім спатканні сказалі, ну, збаўленне гэтым не купіш сёння, да, такое. На нейкім спатканні недавно такую рэч сказаў адзін бізнесмен. Пра збаўленне каму іншым расказваеце. Я хоць і хрысціянін, але мне трэба канкрэтна. Канкрэтна. Ну, это, конечно, павінен разумець, што збаўленне найцэннейшы дар, які пан Бог чалавеку дасць. Ось, па сутнасці, для гэтага касцёл устаноўлены. Але кошт гэта збаўлення вялікі, бо гэта сама смерць у воскресенне Хрыста. Але нам даецца задарма.
І вось весь парадокс Божий. Кошт вялікі, але можем яго задарма атрымаць. Поэтому тут все. Ну і помню, што астатні канон права так і гаворыць, што найвышэйшым правам з'яўляецца збаўленне душу. Салюс анюмарум. Ну так. Вось, і гэта так ёсць. Поэтому увесь кодекс на гэта накіраваны. Да? Весь кодекс пра гэта гаворыць. Дык вось, цяпер можа распачаць можам. Да. І першы канон гэтай кнігі, 204 канон, гаворыць аб тым, хто такія вернікі. Мы часто кажам, вернікі. Ну, ты, хто вераць. Ну, альбо верныя. Гэта не юрыдычны тэрмін. Тыя, хто верыць, як эту веру памераць, чым я будеш мераць? Якую лінейку ўзяць, чым я памераш? Ну, вагай, ну, бо хто 80 кілограм, хто 120 кілограм. Сколько золота, думаю, 105 кілограм, вставай, золото за тобой прышлі. Можна і так, конечно. Але... Дык вось, права гаворыць так, што вернікі – гэта тыя, хто праз хрост, уключаны ў Хрыста, складаюць Божы народ. І дзякуючы гэтаму па-свойму становяцца удзельнікамі святарскага, прароцкага і валадарскага задання Хрыста і пакліканыя згодна са станам кожнага з іх да выканання місіі, якую Бог даручыў касцёлу выконваць у свеце. Трохі разумею, што вельмі шмат гэтага вялікае. Таму зараз я вось засяродзіўся перш за ўсё на тым, што праз хрост. Так. І вось першае, што трэба сказаць, да, што вернікі, то што робіць чалавека вернікам? Прыняты сакрамент хросту. Неважна дзе, неважна ў якім касцёле, неважна ў якой супольнасці, неважна, але хрост у імя Святой Тройцы, як мы казалі, разглядаючы сакраментальнае права, і значыць, хрост у імя Святой Тройцы, да, які быў здзейснены, і калі чалавек быў абмыты вадой. Ну, добра, тады атрымліваецца, што кожны пратэстант, які хрысціўся ў імя Троіцы, кожны праваслаўны, там, так, з'яўляецца вернікам. Так, з'яўляецца вернікам. Толькі гэта ж не ўсё. Толькі ён аб гэтым яшчэ, можа, не ведае. Не, ведае, напэўна, людзі нікому не скажуць, што там праваслаўны – это не вернік ці не веруючы чалавек. Там, не, ну, вернік рыма-каталіцкага касцёла. Гэта далей, зараз пра гэта далей будзем казаць. Да? То есть пакуль што першая частка, то вернікі – это тыя, хто праз хрост уключаны ў касцёл, да, становіць Божы народ. Паўсюдны касцёл. Паўсюдны касцёл. І больш таго, па-свойму становяцца удзельнікамі святарскага, прароцкага і каралеўскага, валадарскага задання Хрыста. Да, то есть, тое, што кажам, сакрамент хросту кожнаму чалавеку дае агульнае святарства. Да? Чалавек з'яўляецца агульным святаром. Што это азначае? Што азначае, што такое агульнае святарства? Бо службовае святарства, ну, больш-менш ведам, святары цэлебруюць святую імшу, там здзейсняюць. Ну так, але кожны чалавек па сваёй магчымасці мае магчымасць таксама разам з Хрыстом складаць ахвяру са свайго жыцця, з таго, што робіць. Так, таксама праз прыняцце святых сакраментаў, таксама праз цэлебрацыю пэўную, напрыклад, сужэнства цэлебруюць, да, праз у ахвяру сябе складаць. Так, напрыклад, так, таксама праз малітву. Да, то есть гэта выкананне святарскай, таксама выкананне святарскай функцыі Хрыста на свой спосаб. Да, свецкі вернік не так, як духоўна гэта робіць, што не азначае, што горш. Это трэба вельмі дакладна ведаць. Мы пра гэта будзем казаць, пра годнасць усіх. Да? Можа, раней была такая, што духоўнае пакліканне да святарства вышэйшае. Да? Нема такога. Менавіта сакрамент хросту з'яўляецца тым, што нас аб'ядноўвае, што нас робіць роўнымі, што мы сапраўды вось маем гэты базу, гэты фундамент, гэта сакрамент хросту. І кожны па-свойму спосабу, канон гаворыць, але становімся удзельнікамі гэтага святарскага, перадусім, прароцкага. Што такое прароцкае? Абвяшчэнне Божага слова. Абвяшчэнне Божага слова перадусім сваім жыццём, пра гэта таксама будзем казаць, да? І гэта каралеўскае, валадарскае заданне Хрыста. Панаванне над светам і самім сабою. Перадусім, так, это ўжо мараліст, вы бачыце. Што это ўжо не юрыст, але мараліст гаворыць, але тым не менш так ёсць. Да, поэтому, да, то есть гэта, опять же, зноў-такі пра ўладу тут пакуль не гаворыцца, бо гэта не ідзе гаворка аб іерархіі пакуль, што іерархія будзе пасля. Да, пасля мы говорим пакуль мы говорим пра агульны фундамент, што варта ведаць усе, то есть сакрамент хросту з'яўляецца тым фундаментам, тым, што чалавека робіць вернікам, да, тым, што чалавека робіць асобай у сэнсе такім фізічным у касцёле. Да? І далей, вось мы говорим згодна з заданнем кожнага з іх, да, свецкія, духоўныя, законныя асобы, гэтых далей. Вось
выкананне місіі, якую касцёл выконвае ў свеце. Божы касцёл, адзін касцёл. І другі параграф, што гэты касцёл, устаноўлены і упарадкаваны на гэтым свеце як супольнасць, трывае ў каталіцкім касцёле, кіраваным наступнікам Петра і біскупамі ў камуніі з ім. Тут эклезіалогія. Это уже, поэтому я кажу, гэта ўжо эклезіалогія. Да, то есть это уже нібыта праўна, але это, не хочу людзей такім словам пугаць, эклезіалогія, там, можа, і трошкі хрысталогіі сюды можна працягнуць. Ну так, але калі гаворым пра паўсюдны касцёл, то тут і трэба заўважыць, што права мае на ўвазе паўсюдны касцёл як адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл. Тое, што мы вызнаем у сімволе веры. Да, то есть, зноў-такі, опять же, каб наши радыёслухачы, вернікі усведамлялі, што кожную нядзелю ці кожную ўрачыстасць, чытаючы сімвал веры падчас святой імшы, мы паўтараем гэтае слово. Веру ў адзін святы каталіцкі і апостольскі касцёл. Вось, пад кожным з гэтым словом уже фундаментальная, можа, тэалогія так. Больш будзе. Да, пад кожным гэтым словом ёсць цэлыя, ну, амаль што трактаты, што значыць адзіны, што значыць святы, што значыць апостольскі і так далей. Да? Вось, пра гэта таксама, можа, мы не будзем застанаўлівацца. Ну, так. Вось, але сам факт, да, што гэты касцёл з Божага ўстанаўлення кіруецца наступнікам Петра і біскупамі разам з ім. Да? Мы кажам, ёсць такі тэрмін, напэўна, вернікі нас чулі, калегія біскупаў. Да, таму што біскупы ёсць, мы ведаем, каталіцкія біскупы, ёсць таксама праваслаўныя біскупы, напрыклад, яны з'яўляюцца біскупамі ў сэнсе сакраментальным. Ну, таму што маюць наступства. Маюць наступства, маюць сакрамент пасвячэння, але яны не з'яўляюцца ў камуніі з наступнікам святого Петра. То есть яны не з'яўляюцца членамі калегіі біскупаў. Бо да калегіі біскупаў належаць тыя біскупы, якія, акрамя сакраменту пасвячэння, таксама маюць еднасць з біскупам Рыма, з наступнікам святого Петра. І разам з ім кіруюць. І разам з ім, да. Бо яны могуць кіраваць нечым іншым, але не паўсюдным касцёлам. Да, это, ну, кажу, это уже эклезіалогія такая, можа, гэта не буду так... Ну, але слова, перш за ўсё, трэба заўважыць слова «паўсюдны», калі ператлумачыць на грэцкую мову, вось, азначае каталіцкі. Каталіцкі, так, сапраўды. І вчора вельмі файны арцыбіскуп сказаў падчас святой імшы ў дзень свайго нараджэння, ён сказаў, што біскуп устаноўлены для ўсяго касцёла, не толькі для дыяцэзіі, дзе ён служыць, а для ўсяго касцёла. І гэта вельмі такое было з пункту гледжання права і дагматыкі, такая вельмі добрая ўстаўка была, можа, для сённяшняй нашай тэмы. Сапраўды, арцыбіскуп звярнуў увагу на гэта, што біскуп, ён пастаўлены як наступнік апосталам для ўсяго касцёла. Менавіта ён з'яўляецца членам калегіі біскупаў. І наш біскуп, наш мітрапаліт, усе іншыя біскупы у супольнасці з наступнікам святого Петра, будучы гэтай, то есть калегія біскупаў разам са сваім галавой, як права пасля гаворы, і ніколі без яе, да, то есть ніколі без галавы, без святого Петра не могуць выконваць заданні кіравання гэтым касцёлам. Ось. Далей пойдзем дальше. Я разумею, можа, трошки так складана, ось, і па меры магчымасці стараюся гэта так, можа, упросціць. Ось. Але і далей наступны канон гаворыць так, што ў поўным адзінстве з каталіцкім касцёлам на гэтай зямлі знаходзяцца тыя ахрышчаныя, якія ў яго бачнай структуры касцёла злучаюцца з Хрыстом праз споведзі вызнання веры, сакраментаў і касцёльнай іерархіі. І вось даходзім да таго, што... Хто такі вернік сапраўдны? Так, хто такі сапраўдны вернік? У поўным сэнсе вернік. Да? То есть вернік, да, які на гэтай зямлі злучаецца з бачнай структурай касцёла праз тры элементы. Это вызнанне веры, это сакраменты і касцёльнае кіраўніцтва. Калі няма аднаго з гэтых элементаў, то ўжо ёсць тое, што мы называем, ну, далікатна, дыпламатычна кажуць, браці адлучаныя, да, альбо не ў поўным сэнсе вернікі, альбо гэтак далей. Это тады, калі, напрыклад, чалавек у нейкім моманце сам сцвердзіць, што ён, напрыклад, не падлягае іерархіі, не хоча слухацца. Нават не столькі сам сцвердзіць, бо тыя, хто касцёльныя дакументы гавораць так, тыя, хто ў добрай веры гэта робіць, да, напрыклад, тыя сам праваслаўныя. Ён, чалавек нарадзіўся праваслаўны, ён быў ахрышчаны ў царкве, і мы не можам яго цяпер схізматыкам назваць. Я разумею, але, напрыклад, праз тое, што, напрыклад, пасварылася з пробашам, альбо пасварылася з пробашам і сказала, што для яе касцёл вось не існуе іерархічны, яна будзе прымаць сакраменты, вось, яна з гатоўнасцю, ці ён з гатоўнасцю пойдзе да споведзі,
вось ён таксама уважае, што касцёл, структура касцёла павінна быць, але няма гэтай паслухмянасці. Ну гэта ўжо іншае, гэта тут трэба глядзець, наколькі гэта ёсць. Калі ёсць акт волі, значыць, выхаду з касцёла, то адна справа, другая справа, калі з пробашчам пасварылася. І на другого пойдзе, ўся праблема. Я разумею, толькі часамі бывае так, што не з пробашчам пасварылася, але як часамі нават у нас на Беларусі стаяць людзі, крычачы і раздаюць розныя вось праграмкі, якія гавораць аб тым, што папа не сапраўдны, вось, і так далей, і так далей. Ну, ёсць такія рэчы, ну, праблема заўсёды ў касцёле ёсць з людзьмі па-рознаму. Тут трэба, калі мы яшчэ дайдзём да 6-й кнігі санкцыі, у касцёле за такія рэчы таксама ёсць пэўныя санкцыі ў касцёле. Я разумею, але мне вось менавіта гэтых трох рэчаў. Так, вось зараз пра іх буду так больш. Гэта тры рэчы: вера, вызнанне веры, сакраменты і касцёльная іерархія. Калі няма аднаго з гэтых трох элементаў, чалавек ужо становіцца не ў поўным сэнсе веруючым. То есть, альбо, як я кажу, чалавек, які, бо, ну, можа, тут з'яўляюцца тры рэчы, пра якія могуць: ерась, апастазія, схізма. Але таксама мы не можам людзей, скажем, іншай канфесіі, хрысціянскай канфесіі адразу кідацца такімі словамі: то еретик, схізматык, ці хто-небудзь яшчэ. Ну, а калі ён сапраўды еретык? Не, ну еретык добра, толькі калі чалавек у добрай веры гэта робіць, да? То есть, как бы ён нарадзіўся, кажу, нарадзіўся праваслаўным, хадзіў у царкву, прымае там святыя сакраменты, ну, верым, што нешта пан Бог з ім таксама зробіць. Вось толькі мы его называем увернікам у поўным значэнні гэтага слова, але таксама называем вернікам, бо і нахрышчаны. Ну так. Вось. І, напрыклад, калі ў чалавека няма это адзінства з касцёльнай іерархіі, што это такое? Это то, што называецца схізма. Да? То есть чалавека ёсць вера, напрыклад, берем тых сам праваслаўных, так? Вера такую у нас нічым вера не адрозніваецца. Дагматы, просто філёк вы гаворыце, то ўсё для людзей гэта па сутнасці, можа, недобрае слово, мала што значыць. Да? Вера, сакрамент такія самыя, вызнанне, крэд у нас такое самае, так? 10 Божых заповедей. Першие соборы те самые. Першие 8 соборов те самые. По сутности, то есть депозит веры, то, что мы называем, да, он такі самый. Так? Так. Сакраменты так само такія самыя. 7 сакраментаў. 7 такія самыя. Не гледзячы на тое, што цяпер хацяць нейкім чынам павялічыць гэтую колькасць сакраментаў у некаторых напрамках праваславия. Некаторыя могуць сабе хацець, але гэта без сабору нельга зрабіць, сабор без пап быць не можа, это уже іншая справа. Ось. Ну, это так. Але, да, то есть ёсць вера, ёсць сакраменты, але няма касцёльнай, няма сувязі з іерархіяй. Да, то есть няма прызнання гэта касцёльнага единства. Это то, что мы называем схізма. Да, это таким словом называется, так ёсць. Вялікая схізма 1054 года, зноў-такі вяртаючы таго, што касцёл адзіны святы каталіцкі апостольскі, хаця да, ну, у духу там экуменізму, пашаны можна называць касцёлы, браты, касцёлы, сёстры, гэтак далей, але разумеем, што з пункту гледжання права, дагматыкі, эклезіялогіі касцёльнай, у касцёл няма братоў і сясцёр. Ну, няма, только адзін. Адзін, і кожны раз... Христос заклаў адзін касцёл, а не 10. Так. І чалавек не можа падзяліць адзін касцёл на 20 і сказаць, што вось гэта клон касцёла, і гэты клон з'яўляецца братам ці сястрой. Абсолютно. Поэтому это мы павінны таксама, ну, разумеючы, кажу, у духу там экуменізма, розных рэчаў, я паважаю, гэта справа добра, толькі мы таксама павінны ведаць, якая ёсць праўда, так з Божага ўстанаўлення ёсць. Ось, да? Калі, то есть мы кажам, няма, напрыклад, адзінства з касцёльнай іерархіі, это ёсць то, што называем схізма. Да? Калі няма, напрыклад, сувязь з сакраментамі, да? То есть мы кажем, касцёльная, мы кажем... Ну, гэта тады, калі не прызнаюцца... Вера, сакраменты і... Так, гэта калі не прызнаюцца сакраменты. Так. Напрыклад, існуе толькі 2 сакрамента, так, а іншыя не прызнаюцца ввогуле за сакраменты. Так, то есть, гэта што? Это пратэстанты. Так. Это то, што называем ерась. Да? То есть, верась, мы некалі, можа, будзем казаць пра гэта, это адкідванне тых праўдаў веры, якіх трэба верыць верай Божай каталіцкай, да, перадусім дагматы, то, што напісана ў Святым Пісанні, гэтак далей, да? То есть, калі нема гэта, вера ёсць. То есть, сама вера ёсць. Езус Христос, Баўца, Сын Божы, ну, веруючыя людзі, да? Такія праўды веры ёсць. Але нема сакраментаў, можа, не ўсе ёсць, напрыклад, часцей ёсць хрост, ну, і па сутнасці у многіх усё. Часамі пра Еўхарыстыю кажуць, толькі там ведаем праблемы з Еўхарыстыяй могуць быць, вось, да? То есть, ёсць хрост, але іншых сакраментаў няма. Да? То есть, калі няма гэтых двух элементаў, уже мы кажам пра ересь. І калі няма нават веры, я не веру, мне нічога не трэба, да? Это ўжо называецца апастазія.
А як называецца тады, калі ёсць вера, але не ў таго Бога, які мы, як хрысціяне, успрымаем? Напрыклад, калі казаць пра юдэяў, калі казаць пра мусульманаў, альбо нават калі казаць пра нейкія політеістычныя рэлігіі. Ну, тут сразу скажу, что мы ж не говорим не про верников, мы покуль говорим, Ну так. то есть про верники, якія могут быть от, то есть Ага, у, это- у гэтых людей нема сакраменту хросту. Разумею. Мусульмане хрышчаны, Не, габрэі я разумею, хрышчаны. але тутай маецца на ўвазе вось гэта апастазія, гэта той чалавек, які быў ахрышчаны, Так, але не покидая, это полное покидание веры католической апостазии. Кажу, про это может больше подробязно будем казать, да? Калі, бо мы яшчэ раз повторюся, кажем про верующих, про людей ахрышчаных. Да і калі ахрышчана чалавека няма веры, ён не вызнае, ну гэта называецца апастазія. Бо калі ці нейкія політэістычныя рэлігіі, ці тыя самыя прадстаўнікі мусульманскай рэлігіі, То яны не являюцца вернікамі. Яны не з'яўляюцца вернікамі, яны не ахрышчанымі, да гэта ўсё не мае да іх дачынення. Яны не з'яўляюцца членамі касцёла гэтым на гэтай зямлі. Ніякім чынам яны не звязаны з бачнай структурай касцёла. Да, другі Ватыканскі сабор, Конституцыя Люмен Генціум, там дуже дагматыка, да, то есть яны там пра гэтыя кругі касцёла гавораць, ну, хай будзе, вось, але што датычыць права канкрэтна, яны таксама тыя людзі не маюць дачынення да нават кананічнага права, да, ну, прыйдзе не чалавек, падлягаюць. габрэй, кажа, ну, памёр, каб ксёндз памаліўся за яго, ну, конечно, прыватна магу памаліцца, вось, ну, але чалавек не быў членам супольнасці касцёла, ён ніякім чынам з касцёлам не звязан. Да? Ну, па нацыянальнасці брат Хрыста. Ну, брат Христа, может быть, так само. Да? Поэтому вось гэтыя справы таксама трэба ведаць. Толькі яшчэ ёсць адна рэч, ёсць такое паняцце катэхумены. Мы некалькі пра них казалі. Некалі пра іх казалі, хто это такія. Ну, то есть чалавек, які у якім паверыў, да, Божая ласка задзейнічала, ўжо ёсць вера, але яшчэ знаходзіцца падчас, скажем, такой спецыяльнай падрыхтоўкі, так, На дарозе да да хросту. прыняцця сакраменту хросту. Так вось кодэкс гаворыць так, што спецыяльным спосабам з касцёлам злучаны катэхумены, а менавіта тыя, хто пад натхненнем Духа Святога яўнай волей просіць аб уключэнні ў касцёл, а таму тым самым жаданням, як і жыццём у веры, надзеі, любові, якой яны практыкуюць, злучаюцца з касцёлам, які апякуюцца імі як ужо сваімі членамі. І тут, вот, слухаючы гэта, першае пытанне, якое ў мяне ўзнікла, што значыць яўны спосаб просіць? То есть чалавек, не то, што я прачнуўся раніцай, ага, хіба пан Бог нешта ў маім жыцці будзе дзейнічаць, ну, ўсё, маю веру, добра, то і так, я ўжо катэхумен. Не. Яны прыйшлі ў касцёл. Яны прыйшлі да святара, кажуць, я чалавек не ахрышчаны, хацеў прыняць сакрамент хросту. Да? Ну, часцей за ўсё, это і так першая такая катэхеза, яны это яшчэ катэхуменамі называюць, ёсць вельмі прыгожыя рэчы, якія, ну, добра, каб нават і ў вялікім посце практыкаваць так званае скрутынне. Так. І нават у імшалах ёсць, это, на жаль, можа, это рэдка сёння выкарыстоўваюцца ў касцёлах. Я гэтыя скрутыні у адносінах да парафіянаў нават не катэхуменаў, кажу, Да. выкарыстоўваць. Ну, это так, з пункту гледжання душпастэрскага Так. можа быць так. Як нас адзін святар там у семінары кажуць, з пункту гледжання, конечно, права і ўсяго, ну, спавядаць чалавека перад хростам, як ты паспавядаеш, бо хрост першы сакрамент. Але з пункту гледжання пробашча трэба яму от вытлумачыць. Да, як спавядацца, што ён грашыў. Да, што ён грашыў. А то ж ввогуле пахрысціцца нават не будзе ведаць, што ён грашыў. Вось, поэтому, але, конечно, не мае сэнсу такая споведь. Да? Ну, але... Ну, так яна нават не споведь, Да. але вызнанне грахоў. Вызнание грахов. Так само и тут, да, то есть как-то, ну, то есть это скрутынне, да, вельмі добра было, каб сапраўды часамі, можа, ёсць спецыяльныя фармуляры на нядзелі вялікага посту, каб іх выкарыстоўваць, да, то есть каб чалавек яшчэ раз усвядоміў сабе сваё жаданне быць хрысціянінам. Можна то, што стаць, бо мы ўжо хрысціяне, ахрышчаны, так і быць хрысціяне. І ўсё вымярэнне вялікага посту, ты пакутніцкае вымярэнне вялікага посту, яно да гэтага ідзе. Да гэтага чалавека вядзе да сапраўднага навяртання. Вось, гэта сапраўды было б добра, ну, але таму... Пастаральныя. Да, это пастаральныя справы. Вось, але што значыць спецыяльным спосабам касцёл звязаны? То есть ён імі апякуецца ўжо як сваімі членамі. І нагадаю, што калі мы нават казалі пра пахаванне хрысціянскае, калі чалавек, такі катэхумен, памірае, не прыняўшы сакраменту хросту, да, можа так. Хрост прагненнем, Так, ёсць так. магчымасць То есть казаць. то, што касцёл гаворыць. І тым самым жаданнем, да, яны злучаюцца з касцёлам. То есть сваім жаданнем прыняць хрост, яны ўжо злучаюцца з касцёлам. У мяне пытанне, ці вось гэтая пастанова
якую я павінен абвясціць, ці яна павінна быць публічнай, ці яна можа быць толькі прыватнай, што вось сам на сам я прадстаўніку касцёла, якім з'яўляецца святар ці ксёндз. Вот тут самое Каму я вот павінен самое главное гэта прадстаўніку прыйсці? касцёла. Тут уже не столькі важыць, ці ў нядзелю, калі будзе 1000 людзей на святой мшы, ці прыватна ў закрыстай пробашчу. Тут уже не столькі гэта важна, колькі важна перад асобай, перад публічнай асобай касцёла. Да? То есть пробашч, які мае спецыяльнае заданне ў касцёле, да? мае... Ну, а калі да д'якана? Ну, Прыйду, і вось д'якан ёсць, ён таксама з'яўляецца нейкай часткай хierархіі у касцёльнай. пэўным сэнсе. Вось, Так. про это будзем казаць пазней, лепей да пробашча. А лепей да Альбо пробашча. да іншага святара таксама. Але канкрэтна ўладу, скажем, такую парафію мае пробашч. Ну так. Так? Ён можа, конечно, дэлегаваць іншую асобу, налепей іншага святара. Вось. Альбо калі гэта рэктаральны касцёл, то Тут ужо таксама тут залежыць, альбо ксёндз рэктар мае такія паўнамоцтвы, альбо не мае пробашча па-рознаму. Это бываюць, тут трэба глядзець уже на, можа быць, статут рэктаральнага касцёла, там па-рознаму это бывае. Напрыклад, некаторыя рэктаральныя касцёлы могуць свае кнігі весці, некаторыя, але ў больш все-таки не маюць права, то есть там у парафіі ўсё трэба вырашаць. Ну, это уже... То значыць, чалавек, які хацеў бы прыняць хрост, будучы дарослым чалавекам, не мае магчымасці прыйсці ў некую супольнасць касцёльную групку, якую абвясціць: я хачу быць католікам, я хачу быць ахрышчаным. Ну, Ён павінен звярнуцца да Конечно, канкрэтнай улады касцёльнай. Так, конкретно. Не групкі касцёльнай, не якіх там бабуляк, якія вось вядуць кола ружанцовае, скажем так. Не, ну, понятно, бабулькі усім пашаны для тых жанчын, якія вядуць кола ружанцовае. Я разумею, але мне ходзіць, што ён, нават калі звернецца да них, то катэхуменным ён праз гэта не стане. Про это не стане. Толькі менавіта. Конечно, трэба звярнуцца ўжо. Вось. І далей касцёл праяўляе асаблівую заботу аб катэхуменах, запрашаючы іх весці евангельскае жыццё, якое уводзіць іх у цэлебрацыю святых абрадаў і ўжо надзяляе рознымі прэрагатывамі, уласцівым для хрысціянскага жыцця. Да, то есть то, что мы кажем, першае стагоддзе хрысціянства, па сутнасці, сколько пасля хросныя бацькі ўзяліся, да, то есть гэта ўся справа. То есть патрошку. Я вось так вось слухаю і нешта ў мяне вось не занадта, бо у нас вельмі часта слова хрысціянскае жыццё азначае практыкаванне праз сакраменты. А ў гэтым моманце няма магчымасці, бо ён яшчэ не прыняў хрост. То вось што азначае тады практыкаванне хрысціянскага жыцця, калі ён не мае магчымасці ўдзельнічаць у сакраментах? Вось. І тут вельмі важна, тут уже зноў такі не ўвходзіш у дагматыку, але трошкі нават можа ў гісторыі касцёл заўсёды сакрамент это з'яўляецца мэтай, гэта не сродкамі, як часамі бывае, да? Пачні хадзіць на святую мшу, пачні спавядацца, потом ўсё будзе іншае. Не наадварот. Да, то есть уся фармацыя чалавека яна накіравана на сакрамент, да, то есть на Ухарыстыю перадусім, так. Поэтому таксама і тут весці хрысціянскае жыццё не толькі хадзіць. Ну, бо з пункту гледжання маральнасці я магу сказаць, што гэта. А вось мяне цікавіць менавіта тут. Па сутнасці там будзе тое самае, тоже ведаю, што хочаце сказаць. Вось бо ў семінарыі вучыліся. Тое самае казалі, да, то есть чалавек па сутнасці праводзіць хрысціянскае жыццё, это не толькі прыйсці ў касцёл і на імшычкі пастаяць і пайсці дамоў. Як часамі у нас так ёсць, да? Уся сфера жыцця. Будь чалавекам перадусім, будь хрысціянінам, да? Жыць паводле Божых запаведзяў, уваходзіць у гэтае практыкаванне, да? У практыкаванне Божых запаведзяў. Вось гэта ўсё самае нялёгкае па сутнасці. Можа, не пашуківанне добра, жыццё добром, а абвяшчэнне добра тутай асноўваецца не на уласным поглядзе, а на меркаванні самого Бога, на прыказаннях Божых. На Божых прыказаннях, перадусім, жыццё евангельскімі цнотамі, евангельскімі парадамі. Вось гэта ўся справа. Да? Поэтому касцёл праз гэта людзей воюе. Яны пачынаюць пазнаваць, да? Пачынаюць пазнаваць Божыя запаведзі, касцёльныя загады, Евангелие, да? Святое Пісанне, патрошкі уваходзіць у жыццё касцёла, ну і касцёл дае, конечно, прыклад нейкі, да? Поэтому адсюль інстытут хросных бацькоў, да, напрыклад, узяўся. То есть тыя, якія ў людзей былі такімі праваднікамі, скажем так, праваднікамі для таго, каб чалавек, ну, які зусім не быў знаёмы з хрысціянствам, каб ён сапраўды стараўся весці хрысціянства. І тут вельмі важная справа, мне здаецца, узнікае, засноўваючыся менавіта вось на гэтых кодексах, параграфах кодексу права, што хрысціянскае жыццё гэта не толькі практыкаванне практычнае сакраментаў, што гэта трохі большае, трохі добра большае, таму што нема сэнсу быць хрысціянінам толькі ў касцёле. Да?
у касцёл прыйшоў, памаліўся, нядзелька, добра, выйшаў з касцёла і, кажу, жывем, як бы Бога не было. І можа гэта фармацыя быць у свеце хрысціянам намного больш важная. Вось поэтому гэтая справа. Поэтому весь інстытут катэхуменату, які ёсць у касцёле, ён чалавека вядзе да гэтага. Сапраўды вядзе да гэтага, каб чалавек сапраўды адчуў вартасць хрысціянства, таксама пазнаў, што это такое. Не проста нешта забалеў зуб, трэба пайсці ў касцёл пахрысціцца. Не так это дзейнічае. І далей. Далей кодекс гаворыць так, што з Божага ўстанаўлення сярод вернікаў у касцёле ёсць святыя распарадчыкі, якія ў праве называюцца духоўныя, астатнія ж называюцца светскімі. З Божага ўстанаўлення ў касцёле ёсць такі падзел на асоб духоўных і асоб светскіх. Яшчэ раз паўтаруся, то, што казаў, не значыць, што духоўныя лепшыя, чым светскія. Абсалютна не. Право-лево тоже не поделишь. Так, право-лево тоже не поделишь. Это две группы, да? Одни называют святые распарадчики, да? То есть, альбо то, что мы называем особы, якія маюць службовае святарства. Яны пастаўлены таго, каб служыць. Так, каб служыць тым, хто мае агульнае святарства. Знаешь, что может так это трошки будзе гучаць так дзіўна. Я чаму улыбнуўся, бо слово служыць не азначае абслугоўваць. Так, служыць не азначае абслугоўваць, это праўда таксама, але служыць таксама трэба. Служыць і святары для таго пастаўлены перадусім, каб служыць. Да? Не абслугоўваць, але служыць чалавеку. Это ўжо цэлае, можа, не будзем зараз пра гэта казаць. Да? І тут і найдзіўнейшае, што вернікам. Так, конечно. Гэта азначае, чаму я так падкрэслюю, гэта азначае, што не толькі тым, хто належыць да рыма-каталіцкага касцёла ў спосаб беспасрэдны, але таксама ўсім тым, хто далучаны да касцёла праз сам сакрамент хросту. Так. І вось тут... Калі мы будзем казаць пра правы абавязкі пробашчаў, яны маюць абавязак служыць таксама і неверуючым. Каб яны до гэтага дойдзем. Да, поэтому тут как бы ўсё, але перадусім можа ў сэнсе сакраментальна, перадусім, конечно, калі мы пра святых распарадчыкаў сакраментаў. Понятно, што неахрышчаны сакраменты не можа прыняць. Ну так. Поэтому перадусім праз гэта, да, праз споведь, праз эўхарысту, намашчэнне хворых і так далей, і так далей. Ну, але той еретык, які не ўспрымае і не прызнае сутнасці і ввогуле існавання сакраменту, ён таксама не зможа прыняць гэты сакрамент. Як не будзе небяспека смерці, папросіць, скажа, што сазнаю. Это тады, калі ён усведамляе, а калі ён, прызнае, а калі ён... такой сітуацыі цяжка сказаць, што ён усведамляе, што не усведамляе. Ахрышчаны ухіляем. Дабіваць не трэба. Вось і ўсё. На усялякі выпадак. Поэтому тут, калі небяспека смерці, тут ужо там... Поэтому на ёсць у небяспецы смерці, калі гаворка ідзе аб збаўленні чалавека, па сутнасці можна ўсё. Поэтому тут уже пан Бог будет судьей. Мы робим то, что можем, потому что нам... Але далей, у абедзвюх частках, то есть сярод духоўных, сярод светскіх, ёсць вернікі, якія вызнаваннем евангельскіх парад праз абяцанне або іншыя святыя повязі, прызнаныя і зацверджаныя касцёлам, асаблівым чынам прысвячаюць сябе Богу і садзейнічаюць збаўчай місіі касцёла. Іх статус, хаця і не адносіцца да іерархічнай структуры касцёла, усё ж такі належыць да яго жыцця і святасці. І гэта тое, што мы кажам пра асобы кансакраваныя, да? Не хочу казаць законныя, потому што там ёсць тут законнае жыццё. Так, дзевіцы кансакраваныя таксама ёсць. Ёсць іншае, пра гэта будзем казаць, але тое, што мы называем, можа так, вельмі шырока інстытутамі кансакраванага жыцця. Да, то есть люди, якія праз кансакрацыю, да, то есть праз спецыяльна нейкія святыя повязі. Будь гэта абяцанне, то, што па беларускай мове называецца абяцанне слова, альбо шлюбаванне. Таксама, шлюбы гэта, люди разумеюць, што такое. Абеты, да, альбо нейкія іншыя абяцанні, бо тут у нас па беларускай мове это одно слово, то есть прысяга, праз нейкія повязі. Праз нейкія повязі, нейкае абяцанне, прысяга, нейкім іншым чынам, да, звязваюцца з касцёлам, якія это абяцанні. Это в основном тры: убоства, беднасць, чысціня і паслухмянасць. Праз прыняцце гэтых евангельскіх парадаў яны спецыяльным чынам злучаюцца з касцёлам. І тут гаворыцца, што хаця гэта іх статус не адносіць да іерархіі касцёла, ўсё ж такі належыць да жыцця і святасці. То есть гэта не нейкая іерархія. То есть і законнікам можа быць светская асоба,
сестра законная, напрыклад, Ну, так. якая не можа быць духоўнай асобай, так? Альбо таксама законнікі святары, якія таксама, да, яны прымаюць таксама івангельскія абяцанні, чысціня, беднасць, паслухмянасць, але таксама становяцца святарамі, святымі распарадчыкамі або духоўнымі асобамі, да? Гэта, то есть, ёсць, скажем так, дзве вялікія падзел, ну, конечно, распарадчыкаў намнога менш, чым усіх іншых, вось, але сярод і адных, і другіх ёсць тыя, Я разумею, только цяпер у меня вось нараджалось такое пытанне, то па сваёй сутнасці, засноўваючыся менавіта вось на гэтым параграфе, няма магчымасці манаха ці манашку, законніку ці законніцу называць духоўнай асобай у сувязі з тым, што яна не належыць ці ён не належыць да духавенства. Калі ён не з'яўляецца асобай духоўнай, то значыць святаром. То есть, як бы, ну, понятно, то есть само по сабе тое, што чалавек стаў монахам або монахіняй, то есть законнікам, законніцай, яго не робіць духоўнай асобай. Духоўнай асобай, будзем яшчэ далей казаць, тыя, хто прынялі сакрамент пасвячэння, хаця б ужо ў ступені дыякана. Праз прыняцце сакраменту То значыць, сталі увайшлі ў іерархічнай структуры касцёла, да? Тады становіцца духоўнай асобай. Вось, да, монахіня, ну, яна не з'яўляецца духоўнай асобай. Не з'яўляецца, таму што, ну, потому што духоўнай асобай, скажем, па апределенню, да, з'яўляецца тых, хто прымае сакрамент пасвячэння. Мужчына, перш за ўсё. Перш усім мужчына, так. Жанчына не можа быць духоўнай асобай. Зноў-такі не таму, што яна горша, чым мужчына, а то, што з Божага ўстанаўлення. Не справуе функцыі, перш за ўсё. Устанаўлення, і ўсё. І больш тут, ну, з Божага ўстанаўлення, так ёсць, так пан Бог учыніў, нічому не зробіў тут, да? Вось. Да, поэтому іх дзейнасць не адносіць да іерархіі касцёла, вось, ну, але яны пакліканы, каб сваім жыццём быць асаблівымі сведкамі Хрыста ў гэтым свеце, да? Можна жыць па Евангелію, да? Можна жыць па Евангелію. Вось, поэтому гэтай справай таксама важна. Вось это такія, як бы, першае ўступленне да гэтага, то есть хто такія вернікі, да, такія вернікі, духоўныя асобы, светскія асобы, каб таксама была такая, ну, іерархія, бо светскія не толькі, скажем так, тыя, хто прыходзіць у касцёл лавачцца сядзяць, да, але это тых, хто не з'яўляецца духоўным. Кансакраваная дзявіца таксама з'яўляецца верніцай светскай. Светская верніца. Не гледзячы на тыя шлюбы, якія яна там складала. Так, там уже есть, кажу, асаблівыя повязі, там это уже кансакраваная дзявіца асаблівым чынам звязваецца. Альбо, напрыклад, калі законнік ці монах, як мы вельмі часта называем, это таксама вернік светскі па сваёй сутнасці. Калі ён не святар. Калі ён не святар, так. Брат закона, напрыклад, так. Хаця, кажу, ёсць некаторыя рэчы, якія там, напрыклад, можа святую камунію удзяляць, можа быць, калі там пастаўлены. Гэта ўжо, ну, як бы такія тонкасці права, пра якія можа будзем казаць таксама, вось. Ну, але тым не менш, тое, што чалавек удзяляе святую камунію, тое, што, ну, хабіце ходзіць, і такія самыя у яго хабіт, такія самыя вяровачкі завязаныя, да, адзін айцец, другі брат, кажуць, не? Ну, тое, што іх розніць, именно сакрамент пасвячэння. Да? Тое, што чалавек удзяляе святую... То есть, калі чалавек пачынае насіць стулу, тады становіцца духоўнай асобай. Ну так, Хоць, знак святарства. Знак святарства, знак прыняцця сакраменту пасвячэння, гэта стула, святарская стула. Калі няма, ну, чалавек не святар. Дзякуй шчыра. Гэта тое, што... То, што пачаткі, бо я думаю, наступны раз пачнем уже канкрэтна правы абавязкі ўсіх вернікаў. Так. А асабліва я бы вось націск паклаў бы на абавязкі. Там усё будзе. Бо правы лягчэй неяк пазнаюцца чалавеку, запамінаюцца прынамсі, і карыстаецца чалавек лягчэй з правоў, вось нешта сваіх абавязкаў. Дзякую шчыра вам, ксёндз Дмітрый, за тое, што прыходзіце да нас, за тое, што вось распавядаеце, вучыце, і маю надзею, што ў гэтым 2019 новым годзе таксама наша праграма будзе адбывацца, што людзі нас будуць слухаць, і дай Божа, каб тое, што мы тут распавядаем, служыла ім у іхнім набліжэнні і да касцёла, і да Хрыстуса. Похвалёны Єс Христос. Дякую шчыра. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрием Пухальскім.